вітання, дзяўчынкі і хлопчыкі. Добрага ўсім ранку. Так, 6 на 8, 48. 8 пишем, 4 запоминаем. Наш Ілля учора не паспеў усе урокі дарабіць. Вось сёння з раніцы і стараецца. А мы с тобой чым займацца будем? Не ведаю. Можа, і нам што-небудзь падлічыць. Напрыклад, кубікі. Ну не, давай лепей спаборнічаць. У чым? Хто грамчэй засмяецца. А, давай. Тады 3-4. Ну вось, збіўся. А я перамагла. Не, я. Цішэй, калі ласка. Давядзецца спачатку пачынаць. 6 на 8, 48. 8 пишем, 4 запоминаем. Ой, подумаешь, Ілля лічылка, а я ўсё роўна грамчэй смяялася. Не, я, у меня аж на ушах зазвенело. А у мяне загрымела. Вось няхай Ілля рассудзіць, хто грамчэй. Зараз яшчэ раз засмяемся. Сварыцца будзе, што перашкаджаем. Пасварыцца і спыніцца. Давай, 3-4. Ай, ну што спецыяльна? Ілля, хто грамчэй смяяўся? Колькі можна спачатку пачынаць? Ну на што табе гэтыя падлікі? Наша справа куды важнейшая. Ах так? Значыць, вашае ха-ха-ха важнейшае за мае урокі? А калі я двойку атрымаю, добра будзе, а? Ну, Ілля, ну скажы, хто грамчэй? І можаш лічыць ажно да вечара. Ажно да вечара? Ды мне праз гадзіну ў школу збірацца. Гэта ж яшчэ праз гадзіну. Рассудзі нас, і мы адчэпімся. Эх вы, а яшчэ сябры зусім несур'ёзныя. Чаму? Калі вы самі не разумееце, то і я вам не скажу. А хто быў грамчэй, скажаш? Ні завошта, вы ад мяне болей і паўслоўца не пачуеце. Ну вось, пакрыўдзіўся. Ведаеш, Кася, мы сапраўды паводзілі сябе не вельмі добра. У яго важная справа, а мы са сваімі хаханькамі. Ну так, няёмка атрымалася. А мы выправімся. Слухай. Прабач, калі ласка. А што ён там напісаў? Прабачаю. Ура! Ура! Цішы, цішы. Яшчэ. Толькі будьце сур'ёзней і не перашкаджайце. А, не будзем. Проста мы ціхенька пасядзім і мультик паглядзім. Сябры, вы далучайцеся. Толькі не турбуем Іллю. Ой, які цікавы мультик. Ага, і карысны, вучыць сур'ёзнасці. Ілля, ты скончыў матэматыку? Так, вы пастараліся, не перашкаджалі, і я ўсё хуценька зрабіў. Вось і добра. А зараз давайте падвядзем вынікі аднаго нашага задання, якое мы далі нашым гледачам. Толькі трэба нагадаць яго. Мы прасілі даслаць нам рэцэпты сваіх любімых страў з бульбы і намаляваць іх. І ведаеце, што атрымалася? У большасці любімыя стравы гэта дранікі. Так, мы атрымалі болей за ўсё рэцэптаў менавіта пра іх. Але многія, на жаль, не даслалі малюнкаў, як мы іх прасілі. Таму пераможцамі сталі трое нашых гледачоў, якія выканалі усе умовы. Зараз мы назовем іх імёны і пакажам малюначкі. І, вядома, зачытаем лепшыя рэцэпты дранікаў. Першы фіналіст – гэта Лялікава Аліса. Ёй усяго 5 гадоў, і вось яе дранік. Адразу відаць, што ён яшчэ гарачы, ляціць з патэльні на талерку. Ага. А побач бутэлька малачка. Ага, смачненька мусіць. Яшчэ як, малайчына, Аліса. Чакай прыз ад нас і нашага сябра, часопіса «Рюкзачок». А вось ліст ад Казлоўскай Паліны. Ёй 6 гадоў. Вось што яна нам напісала. Прывітанне, Кася і Лесік. Я жыву ў горадзе Ліда.
Пишу я яшчэ дрэнна, таму ліст за мяне піша тата. Дасылаю вам рэцэпт маіх дранікаў. Прыгатуйце іх і не пашкадуеце. Прыемнага вам апетыту. Дякуй. А рэцэпт дзе? А, вось жа ён. На малюнку. І як іх рабіць? Ага, гэта бульба. Яе, напэўна, трэба пачысціць і нацерці. А потым дадаць солі. Вось, бачыце, сальнічка. І яшчэ мукі. Ага. І ўсё, можна пячы дранікі. Трэба паспрабаваць. Абавязкова так і зробім, Паліна. Віншуем з перамогай. Табе таксама належыць прыз ад нас і часопіса «Рюкзачок». А яшчэ фіналісткай нашага конкурса стала Жучкова Ксенія з горада Магілёва. Ёй, як і Паліне, 6 гадоў. І вось што напісана ў лісце. Я вельмі люблю наш другі хлеб, бульбу, і таму вырашыла падзяліцца з вамі рэцэптам бліноў з бульбы, якія гатуе моя бабуля кожныя выхадныя. Для прыгатавання вам спатрэбіцца бульбачка, соль і яйкі. Бульбу трэба пачысціць і нацерці на тарцы, а потым дадаць яйкі і соль і добра перамяшаць. Хвіліначку. Пячы блінцы трэба на патэльні, змазанай кавалачкам сала да залацістай корачкі, а потым змазаць сметанковым маслам. Хвіліначку. Есці такія бліны смачна са смятанай ці малаком, а мне больш за ўсё падабаецца проста змазаныя маслам. На сваім малюнку я частую вас, Лесік і Кася, гэтай стравай. Дзякуй, Ксюша, нам вельмі прыемна. І ты так смачна ўсё апісала, ажно слінкі пабеглі. Так. Ням-ням-ням. Гэты рэцэпт мы таксама паспрабуем. Ага. А яшчэ ў лісце удакладненне, што яго напісала Ксюшына мама, бо дзяўчынка яшчэ толькі пайшла ў першы клас, але наступны ліст абяцае напісаць сама. Значыць, цябе можна павіншаваць не толькі з перамогай у нашым конкурсе, але і з пачаткам школьнай вучобы. Цяпер ты першаклашка. Поспехаў табе. Вучыся на выдатна, і мы чакаем абяцаны ліст, напісаны уласна табой. А за твой неверагодна смачны рэцэпт і за цудоўны малюнак таксама чакай падарунак ад нас і часопіса «Рюкзачок». А зараз яшчэ адзін мультфільм. А давайте что-нибудь цікавае придумаем. Давайте. Напрыклад, якую-нибудь гульню? Хочу гульню. Ведаю. Будем складаць загадки про осень. Клас. Цур я першы, я ўжо придумал. Ух ты, загадвай хутчэй. Дзяўчынкі і хлопчыкі, і вы адгадвайце. Ага. Вясной вырастае, летом силы набирае, а ў осень опадае. Ну, что гэта? Вясной, значыць, вырастае. Можа, грыб? Не, Кася. А увосень падае. А, я ведаю, гэта лісце на дрэвах. Правильно, малайчына, Ілля. І я хотела сказаць лісце, але ты мяне апярэдзіў. Хто не паспеў, той спазніўся. А я таксама загадку придумаў. Здорово, слухаем уважліва. Ля дорожкі, расце соніка на ножцы. А ўвосень гэта соніка нам падорыць жменю зернейка. Ух ты, якая прыгожая загадка. Ого, я б так ні за во што не придумала б. Дзякуй, дык вы яе разгадваць будзеце? Зараз. Сонейка, зернейкі. Сябры, вы здагадаліся, што гэта? А я ўжо ведаю. Гэта сланечнік. І ты, і гледачы, вы ўсе малайцы. Цяпер твоя чарга загадку про осень придумваць, Кася. Моя? Але ж я так, як вы, не умею. Не бойся, паспрабуй. Ну, добра. Так. Ага, ведаю. Слухайте. З ветром прибегла, сонейком закрыла, і ўсё навокал дождиком полила. Якая загадка. Вам не сподобалася? Што ты, Кася, вельмі спадабалася. Правда? Значыць, і ў мяне атрымалася.
Так, вельмі прыгожа. Ура! Ну і про що я загадала? Про хмару. Правильно! Ой, як цікаво! Давайте яшчэ гуляць. А як жа мультик? Не будем його глядзець. А што? Ужо час. Я і не заўважыла, як ён прабег. Будзем, вядома, а пагуляем потым, пасля праграмы. Згода. Ну что, сябры, час у школу збирацца. Пожадайте мне удачи на матэматыцы. Удачи! Мы верым у цябе, Ілля. Дякую. І ва ўсіх нашых гледачоў, каму зараз у школу ці садок бегчы, таксама верым. Наперадзе дзённыя справы. Будем развітвацца. Бывайте, сябры. Да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. Мы з вами сустрэнемся з самага ранку. У нашым Добраранку! Не проспіце!